гэта пра права абіраць кіраванне сваёй краіны. Канстытуцыйная манархія, але там ёсць парламент. Была падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Да, мой першы арышт і старое Акрэсціна. Так, мы былі першы і самы вядомы прыклад. Все казалі, так вы за палітыку сядзіце. Гэта было цяжка патлумачыць на самой справе. Заўсёды трэба даваць людзям шанец паказаць сваю чалавечую годнасць. Вітаю, з вами Кацярына, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». У новым сезоне «Жанчыны ў праваабароне» мы размаўляем з беларускімі праваабаронкамі і павітаем сённяшнюю нашу госцю. Прывітанне, меня зовут Энира Браніцкая, і я называю сябе праваабаронкай. Так, гэта першае, што я кажу, калі прадстаўляюсь. Энира Браніцкая была ў зняволенні ў 2006 годзе з-за сваёй праваабарончай дзейнасці. Яна таксама стаяла ля вытокаў розных праваабарончых ініцыятыў і арганізацый. А яшчэ наведала шмат краін, бо яна спецыялістка ў выбарах. Пра ўсё гэта ды не толькі і будзе сённяшняя наша размова. Запрашаем вас пазнаёміцца з Энірай бліжэй і паглядзець, якімі былі тыя часы, калі палітвязні лічыліся адзінкамі. Дзякуй, Эніра, што пагадзіліся распавесці нам сваю гісторыю. І хацелася б яе спачатку распачаць, як бы вам хацелася, ад праваабароны ці ад вашага палітзняволенага шляха? Ад праваабароны. Давайце тады распавядзем, чым вы займаецеся. Вы афіляваны ў некалькі афіляцый, выбачайце за паўтор. Давайце распавядзіце пра іх. Зараз, але я думала на самой справе больш пра гісторыю майго праваабарончага руху, з які момант я асазнала сябе праваабаронкай. Але зараз я з'яўляюся сябрай арганізацыі праваабарончай, якая называецца Human Constanta. І там я займаюся абаронай правоў замежных грамадзян, мігрантаў, уцекачэй, людзей без грамадзянства. Гэта асноўнае такое, але цалкам займаюся і другімі больш агульна праваабарончымі пытаннямі, у тым ліку падтрымкай праваабарончага сектара беларускага, нейкім ментарствам другіх больш маладых праваабаронцаў і фармаваннем, можа, нават там нейкіх стратэгічных пытанняў праваабарончага беларускага сектара. Вось я хочу зацепіцца за тое, што вы падтрымліваеце мігрантаў, бежанцаў, а самі вы бежанка зараз, ці як слушна сказаць? На дадзены момант так, я з'яўляюсь бежанкай. А як вы ёй сталі? Давайте распавядзем вашу гісторыю. З'яўляюсь я бежанкай уже 2 гады. Фактычна, як я ёй стала, падала дакументы на тое, каб мяне прызналі бежанкай у Польшы. Але, гэта звычайная беларуская гісторыя, асабліва для праваабаронцаў, для актывістаў. Я пасля 20-го года знаходзілася яшчэ ў Беларусі, але так і арганізацыю ліквідавалі, і был у меня обшук, але так ён на самой справе быў звязаны так з тэмай катаванняў, якімі я таксама, то есть як праваабаронца займалася і расследаваннямі ў гэтым, то есть што дзяржава шукала тых, хто абаранял ахвяр катаванняў пасля 20-го года. Вось, але склалася розныя фактары, зразумела, што все больш і больш людзей арыштоўвалі, затрымлівалі, і маю калегу Насту Лойку. Яе затрымалі восень 22-го года. Спачатку на суткі, а пасля ізноў суткі, і ўсё ж такі знайшлі, за што ўзбудзіць крымінальную справу, і з'явіўся артыкул у «Беларусь сегодня», где было написано, что Human Constanta является шпионской организацией, что мы шпионим для замежных держав. Было там написано про некалькіх моих коллег, хто чым займаецца. А было написано про Насту, что вось яе уже затрымалі. Про меня таксама было там написано, але не было написано моё імя. Написали, что ёсць такая дама, вельмі важная дама, але ў інтэрнэце
інтарэсах следства яе імя журналісты, калі іх магчыма назваць журналістамі, не называлі. І на самой справе ў той момант астатнія калегі, пра якіх там пісалі, былі за межамі Беларусі, і я... На самой справе я літаральна ў той момант была таксама ў Польшы, але сидела в автобусе і ехала назад у Менск. Вось, калі мне даслалі гэты артыкул, які толькі што выйшаў, і я вырашыла не вяртацца ў Беларусь. Я попросила кіроўцу спыніць автобус і выйшла в поле на санитарной зоне. Он сказал, я прям тут не могу в поле, давайте я доеду до санитарной зоны. И на туалете в 70 километрах от Варшавы пачалось моё жыццё ў Варшаве. Ой, у меня аж дрыжыкі пайшлі. То бок, атрымліваецца, вы выйшлі і... Выйшла так і засталась, тому что так, рызыка вяртацца ў той момант была даволі вялікая. Ну, было зразумела, што у сувязі з так працягваючымі рэпрэсіямі, што не сёння, так заўтра дайдзе і да мяне чарга. Вось. І таму так прыняла такое рашэнне. Так. Але я толькі скажу, што на самой справе я лічу, што гэта вельмі натхняльная гісторыя. Да? Таму што як праваабаронца, як чалавек, які шмат год таксама працаваў з палітычнымі рэпрэсіямі, ацэніць рызыкі і самой себя абараніць, гэта першы крок. Таму што, зразумела, я вельмі паважаю калег, які альбо, ну, то есть, как бы вырашылі застацца ў краіне. Але таксама, ну, вось ацэнка рызыкаў – гэта вельмі важны працэс. І это таксама важны працэс для праваабаронцаў і зразумець, калі вось всё, рызыка, альбо ты заўтра будзеш арыштаваны, альбо трэба выехаць. І далей зразумець, хто будзе пакутаваць ад твайго арышта, якія наступствы будуць у твайго арышта, ці другія людзі пастрадаюць за твайго арышта. Гэта таксама такая, ну, на самой справе адказная праца, і ў тым ліку адказная праца праваабаронцы. І таму так, я думаю, што я вельмі добра адрэагавала на ацэнку рызыкаў. Я перадахуліла свой арышт і тое, што, напрыклад, другія праваабаронцы, калегі, сябры павінны былі бы і грошы далей укладаць, падтрымліваць, і час траціць. Зараз я как бы магу сама о себе клапаціцца і падтрымліваць другіх людзей. Таму гэта натхняльны прыклад. А вось такое пытаннечка. Як вы патлумачылі кіроўцу аўтобуса, чаму вам трэба выйсці раптам? Не, я просто сказала, змяніліся абставіны, мне трэба выйсці. Ну, ён асабліва не запытваўся, ён, конечно, крыху быў здзіўлен, але, ну, адзінае, што ён сказаў, напэўна, што вот прямо зараз ён не можа. Ну, не ведаю, тут просто там людзі больш былі цікавыя ў аўтобусе, што здарылася, ну і так. Але так, бывае... А цяпер вяртаемся да таго, што было перад гэтым. Праваабарона і шлях да яе. Ну, праваабарона яна і зараз ідзе, а вось шлях да яе, якім ён быў? На самой справе я вучылася в універсітэце на юрыдычным факультэце, але у меня была спецыяльнасць паліталогія. І, зразумела, у меня там нават былі какие-то у тыя часы яшчэ курсы по правам чалавека, але, ну, как-то так ніколі я не чапляла мяне. А пасля, ну, это такая часткова смешная гісторыя, але былі тады і маршы свабоды, некаторыя людзі з маёй групы ўдзельнічалі. Я не ўдзельнічала, шчыра кажу, в 2000-е, і вось 3 мае аднагрупнікі пасля гэтых маршаў яны выехалі з Беларусі. З адным я, ну, так даволі добра сябравала, і праз некаторы час ён пачаў мне тэлефанаваць, а яшчэ праз некаторы час ён прапанаваў мне выйсці за яго замуж, што было даволі дзіўна, але, ну, как бы он сказал, ну, давай ты хотя бы приедешь до мяне ў госці, і такая доўгая гісторыя, але, карацей, ён у Англіі быў, і я пайшла за візы, але, как бы, ну, то есть, у яго не было яшчэ афіцыйнага статуса, таму ён не мог меня запрасіць, і зразумела, маладая дзяўчына, якая просто едет в Англію, як заўсёды візавыя праблемы, карацей, я сказала, што я хочу ехаць на курс ангельскага, мне адмовілі ў візе. І вось я ехала ў метро і убачыла абвестку аб тым, што адна арганізацыя
арганізацыя прапануе валантэрскія лагера ў розных краінах света, у тым ліку в Ірландіі, в Англіі, все такое. І я подумала, ну, добра, а можа я паспрабую, паеду в нейкі валантэрскі лагер, заодно как бы все ж таки побачусь са сваім сябрам. І я пайшла ў гэту арганізацыю, она называлась «Новая група», і вось я там паехала ў гэты лагер в Ірландыю. І вырашана было, што пасля ў Севернай Ірландіі мы сустрэнемся, таму што там няма мяжы для яго і для мяне, карацей. Ну, ад брака я адмовілася, але я была так уражана самім валантэрскім лагерам, ён быў прысвечаны дзецям з канфліктных рэгіёнаў Севернай Ірландыі. Как бы мы на самой справе, як валантэры, нічога асабліва не рабілі, але я как-то так сутыкнулась з нейкімі другімі момантамі жыцця. І я пасля вярнулась і стала дапамагаць гэтай арганізацыі новай групе. Я потом яшчэ некалькі валантэрскіх лагерэй рабіла за мяжой, але таксама арганізавала некалькі лагерэй у Беларусі, куды прыязджалі замежнікі, і нешта мы такое карыснае рабілі. І вось так я аказалася таксама ў адным адукацыйным праекце. Гэта, ну, как бы был тренінг па правах чалавека в Будапешце, в Савеце Европы, і он меня вельмі ўразіў. І вось это таксама пра нефармальную адукацыю, калі ты как бы атрымоўваеш часта так вот класічную адукацыю, якую ты ніяк не ўспрымаеш. А вось тренінг на 7 дзён, можа, я не памятаю колькі дакладна, але я лічу, што ён змяніў мой светапогляд. І я вярнулася яшчэ пасля гэтага тренінга і сказала, ну так я буду зараз тоже займацца гэтым. І я вось пашла праводзіць урокі па правах чалавека для дзяцей у школах. Да, былі такія часы, калі ты просто грукался ў дзверы школы і казаў, здрасце, я хочу праводзіць урокі. Ну да, зразумела, мы там спрабавалі знайсці, я спрабавала знайсці нейкіх знакомых там настаўнікаў, дырэктароў, але так, быў некаторы час, і я вось так просто грукалася ў школы і праводзіла заняткі па правах чалавека для дзяцей. А пасля, это былі ўжо апошні курс майго універсітэта, дзесьці так, і адзін мой сябар, аднагрупнік таксама. Што-то я прыйшла, я ведала, што нейкая таксама грамадская арганізацыя, але нават не ведала, чым яны займаюцца, і я прыйшла да яго сказаць, давай таксама рабіць вось штосьці па правах чалавека, і чамусьці я прыйшла таксама з гэтымі урокамі, а он мне прапанаваў, я даведалася, што ён займаецца назіраннем за выбарамі. І он сказаў, слухай, ну тое, што мы умеем і ведаем, ну на самой справе як палітолог, это дакладна тое, чаму нас вучылі, можна так сказаць. І он сказаў, слухай, ну вось мы займаемся розным, ну там яшчэ была некаторая другая грамадская частка, але вось назіранне гэта былі парламенцкія выбары 2004 года, і я далучылася да арганізацыі, назва была партнерства. Літаральна там за некалькі месяцаў я стала намеснікам старшыні гэтай арганізацыі, і вось зразумела, што гэта таксама правы чалавека, то есть таму, што гэта пра права абіраць кіраванне сваёй краіны, а назіральніцтва гэта пра абарону гэтага права. І я заўсёды казала, што гэта не палітыка, але тады я ну, как бы пазнаёмілася з апазіцыйнымі партыямі Беларусі, таму што таксама была падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў 2006 года, было выбранне адзінага, і мы таксама там назіралі за працэсам вот выбрання адзінага кандыдата як партэрства. Но, карацей, вось гэта такая была частка праваабарончага для мяне працы. Ну, пасля дзяржава вырашыла ўсё ж такі, што гэта вельмі страшная, апасная, как бы. І я думаю, што яны не лічылі, што мы займаемся праваабарончай працай. А ну, не ведаю, но да, у любым выпадку яны лічылі, што мы апасны, і тады яшчэ мы былі не ў статусе ініцыятывы, спрабавалі зарэгістравацца некалькі разоў, але на самой справе заканадаўства дазваляла нам быць вот этом, типа, мы хотим зарэгістравацца, але яшчэ не скончылі гэты працэс. Было такое нават тэрмін ініцыятыва, але пасля прынялі заканадаўства, што ўжо ініцыятывам немагчыма быць, мы спрабавалі ізноў зарэгістравацца, зрабілі устаноўчы сход, нас арыштавалі падчас устаноўчага схода спачатку і далі суткі. Гэта быў, да, мой першы арышт, і старое Крэсціна, якое яшчэ са сцэнай было. Растлумачым, сцэны гэта на падлозе. Да, без ложкаў. То есть это просто пол, толькі крыху падняты, і вось ніякага белізны, нічога. То есть 10 да 10 жанчын было ў гэтай камеры, зразумела, там ніякіх палітычных, то есть звычайны такі кантынгент Крэсціна, там какие-то
домашние скандалы, лица без определенного места жыхарства. Вось, і я была, да, вельмі ўражана, нас яшчэ затрымалі ў суботу, то есть зразумела, што да панядзелка как бы нават суда не было, как бы, і я так сказала, да, напрыклад, калі мне дадуць здесь как бы дажыць до панядзелка, калі мне дадуць, там, могут дать 3 суток, а могут 5, а могут 7, а могут 10, а могут 15. Дали, конечно, по 15. Но так, все равно как бы были крыху другие часы. А на самой справе по абскарджанню мне скоротили до 10 суток. И так само поигралась, крыху пообороняла свои правы. Ну, было весело. Но уже литерально праз 2 месяца после гэтага арышта нас затрымали по крымінальнай справе. Это было яшчэ менавіта для нас. У крымінальны кодекс увели артыкул 193 прым, а менавіта дзейнасць ад імені зарэгістраванай арганізацыі. І ну, мы упэўнены, што гэта было зроблена для нас, таму што перад гэтым цалкам была памаранчавая рэвалюцыя, і там мясцовыя назіральнікі шмат адыгралі ролю, таксама ў Кыргызстане былі івенты, і дзяржава баялась, хвалявалась, карацей, нас яшчэ перад выбарамі арыштавалі і пасадзілі в СІЗО КГБ. Я тут толькі экскурс такі зраблю. Ну, па-першае, а значыць, гэта ўсё з-за вас. 193 прим. 1, артыкул, які потым выключылі ў 19 годзе, а потым адваротна як бы назад увялі ў 2022. 193 прим. 1. Гэта дзейнасць незаконная организация деятельности общественного объединения, религиозной организации или фонда, либо участие в их деятельности. Но по сутнасці, калі ты займаешься чымсьці, што не зарэгістравана, то ты падпадаеш пад крымінальную адказнасць, а з іншага боку і зарэгістравацца нельга, таму што Міністэрства юстыцыі устаўляе табе палкі ў калёса. Вось такі экскурс, тлумачалка. Так значыць, гэта ўсё ад вас пашло, атрымліваецца. Ну так, я лічу, што партнерство было вінавата. Ну, у усялякім выпадку, я думаю, што логіка дзяржавы перш за ўсё была накіравана на нас. Пасля так, зразумела, што яны выкарыстоўвалі гэты артыкул і для маладога фронта, але, ну, так, мы былі першы і самы вядомы прыклад. І вось гісторыя якраз такі і рушыцца ў бок вашай старонкі палідзняволення. Па-першае, вы лічыцеся першай палідзняволенай жанчынай у незалежнай Беларусі. Ну, я маю ўвазе незалежнай пасля 91-го года. І тут вінавата. Проста гэта вельмі цікавая такая старонка вашай біяграфіі і сумная, можа быць. Калі вы асэнсавалі, што вы палідзняволеныя? Добрае пытанне. Ну, не ведаю, как бы, зразумела, што, ну, калі нас прызналі вязнямі сумлення, то есть тады гэта все яшчэ было крыху по-другому, то есть так как колькасць палідзняволеных, ну, яшчэ лічылася адзінкамі ў Беларусі, і наш прыклад был такі, ну, класічны, то есть как бы за грамадзянскую дзейнасць, за свабоду асацыяцыі і свабоду меркавання нас затрымалі, і таму гэта падпадала пад класічнае разуменне вязняў сумлення, які тады яшчэ, ну, Amnesty International раздавала. І было шмат на самой справе вельмі розных заяў на наш конт. Ну і как бы інфармацыя, мы не былі так блакаваны з інфармацыяй, як зараз, зразумела, нашы палітвязні, таму мы гэта все ведалі, ну, в большым ці меншым аб'ёме, але так, ну і как бы адносіны да нас, зразумела, былі другія. То есть как бы, ну, все казалі, а, так вы за палітыку сидите. Ну, как бы гэта было цяжка патлумачыць на самой справе. Вось зараз как бы людзі кажуць, а, ну, палітычна, і все разумеюць, што это такое. Тады, ну, зразумела, то есть это займала некаторы час патлумачыць, але дзяржава дапамагала, таму што па тэлебачанню рэгулярна паказвалі пра нас розныя сюжэты, і я думаю, што гэта дапамагала патлумачыць, што мы тут за палітыку. Вы сядзелі ў 2 месцах. Гэта амерыканка гэта СІЗА КДБ, і валадарка. Гэта СІЗА нумар 1 у той момант, таму што валадарка не так даўно пераехала. Ну, в сэнсе СІЗА нумар 1 пераехала і цяпер перастала называцца валадаркай, таму што она так называлася, таму што знаходзілася на вуліцы Валадарскага. Дык вось, якія тады былі ўмовы ўтрымання?
Пасля Акрэсціна, калі меня прывезлі на СІЗА КГБ, ну, это таксама быў там доўгі дзень, обшукі, допыты. Я просто так стамілася, я уже такая, ну, давайте уже в камеру, уже, калі ласачка. Вось. Ну, а затрымлівала нас КГБ, і допыт был у КГБ, то как бы перавод на СІЗА быў вельмі хуткі, нас просто как СІЗА находится ў двары прям КГБ. Вось, меня нарэшце отвели. Я нават, ну, я ведала, што яшчэ аднаго калегу затрымалі, але не ведала, колькі ўсяго. Чалавек 4 нас было канчаткова. Вось. І прывялі меня на гэта СІЗА і памясцілі спачатку такую как бы камеру. Это я ўпэўнена, што думаю, што яна выкарыстоўваецца як для аказання некага ціску, але таксама для людзей, якія, магчыма, псіхалагічна нестабільны, таму што яна была з мягкім полам, мягкімі сценкамі, ну, з такім маты, как бы. Я такая, о, цікава, што яны яшчэ са мной. А я такая, але можна паспаць мягка, цудоўна. І я легла прямо там адразу. Я так стамілася. Але літаральна праз 10 хвілін, можа 15, за мной прыйшлі і сказалі, ну, типа, идем в камеру. Ну, то есть это был просто как бы классичная транзитная камера, скажем так. Просто яна заўсёды есть, але так как СІЗА КГБ цалкам вельмі маленькая, то как бы там не трэба было сутки сидеть в транзитке, то есть літаральна за 10 хвілін они там все оформили. А на той момент была только одна жаночая камера, то есть как бы цалкам там 19-20 камер, ну и звычайна жаночая 1 ці 2. Вось, меня подняли ў гэту камеру, я побачила ложки с белой белизнай, и счастью моему не было конца. Я сказала, ну все, я тут могу жить, потому что вось, я думаю, что это я про оптимистичность. Вот на самой справе я упэўнена, что все, что не робится, робится до лепшага. Вось, калі я там хотела поехать замуж, але не поехала, зато я знайшла свой праваабарончы шлях. Калі я побыла на Акрэсціна, якое мне аказалася жахам. Пасля, калі я аказалася ў другой турме, я вырашыла, што гэта же все цудоўна. Ну, на самой справе умовы ў СІЗА КГБ былі даволі добрыя, то есть там ахоўнікі збольшага хлопцы, якія атрымоўвалі вышэйшую альбо мелі вышэйшую адукацыю, стаўленне было, ну, даволі паважным. Там толькі дзесьці на сярэдзіне майго знаходжання некалькі раз мне там што-то такое не вельмі прыемнае сказалі, але цалкам ніякіх праблем не было. Нармалёва збольшага ежа, таму што там свая кухня, і гэты повар рыхтуе вось толькі на гэтых там, ну, вельмі абмежаваную колькасць. Там нават можна было замаўляць некаторыя рэчы з магазина, то есть ты как бы, вот яны прям шлі там под Валадаркай, на другой стороне, дзе зараз это самое Василькі, этот ресторан, там вот рядом есть еще крама, вось яны ў гэтую краму хадзілі і просто покупали там рэчы, калі у тебя есть на рахунку грошы. Таму там і корэспандэнцыя была, ну, свіданні у нас не было со сваякамі. Да, там былі некаторыя такія рэчы, напрыклад, там не было жаночага персонала, акрамя секретаркі, і, напрыклад, в душ і всюды нас вадзілі мужчыны. Не заўсёды гэта было прыемна, то есть, конечно, это суперэч з міжнародным стандартам, но вось, это такі, как бы, меншы зол, які зараз, можна сказаць. Вось, а пасля, ну, менавіта, я думаю, по гэтаму я не давала ніякіх паказанняў, і я думаю, што следства вырашыла меня тым самым наказаць, і яны перевялі меня на Валадарку. Умовы на Валадаркі, зразумела, былі нашмат горшыя ў параўнанні з СІЗА КГБ, але таксама нават у той момант, то есть жаночы корпус, ён быў больш-менш, таму што там, вось, напрыклад, на Валадаркі заўсёды была частка, якая называлась подлодка, там была страшная вільготнасць, і гэта, ну, на самой справе яны заўсёды сидзелі з адчыненымі рэшкамі, то есть вось, праз якую тебе даюць ежу і все такое, таму што калі не ствараць ніякай вентыляцыі, там просто кандэнсат стаіць на сценках, і ўзровень туберкулёза, і выпадкі былі. І вось, ну, напрыклад, другого майго калегу, яго, ну, то есть нас дваіх перевялі на Валадарку, ён у нейкі момант быў на падлоістке, і гэта таксама было там некаторае такое, ну, што-то яны хацелі яму данесці, вось, там было цяжка. У жанчын збольшага было ок, ну, звычайны кантынгент, але нічога такого супер страшнага. Так, иногда там за что-нибудь наказывали, але ўсю камеру, ну,
я была яшчэ маладая. Ну, как бы никаких цяжкасцей не было. Я заўсёды кажу, што калі ты ставішся да людзей як да людзей, да тых пор, пакуль яны не дакажуць адваротнае, то есть как бы і людзі могуць адказаць тебе як людзі. Таму как бы так, там былі, ну, з охраннікамі нармальныя былі стаўленні, жанчыны, якія былі так з рознага статусу, розныя злачынства яны здзейснілі, але калі так, вось, ну, напрыклад, я там займалася спортам, у камеры палілі ўсе, акрамя мяне, і я прасіла гадзіну ў дзень не паліць, пакуль я займаюся спортам, і все адносіліся да гэтага з павагай і вось чакалі і не палілі, пакуль я займаюся спортам. Ну, гэта такое, как бы, калі ты па-чалавечы адносішся, просіш, камунікуеш, то збольшага можна атрымаць такое ж стаўленне. Ну, то есть, как бы гэта вось цалкам я вось. І нават пра какіх-то ахоўнікаў ці другіх людзей, так, яны, магчыма, не ведаю, не самыя ў чымсьці лепшыя людзі, але заўсёды трэба даваць людзям шанец паказаць сваю чалавечую годнасць. Я тут асэнсавала, што гэта было амаль што роўненька 19 гадоў таму. Таму што мы зараз размаўляем сакавіку 25-го, а гэта было ў сакавіку 2006-го. Я на калькулятары лічыла, тому што я дрэнна лічу. Ну, нас затрымалі ў лютым, а суд у нас быў у ліпені. Просто в сакавіку был самі выбары, і все падзеі, якія былі звязаны з пратэстамі таго года, то есть тады была плошча, якую я, на жаль, не бачыла. Пасля арыштавалі Казуліна, але так, Казуліна судзілі раньше за мяне, ну, за нас, а нас судзілі нават, можа, нават у самым пачатку жніўня, ці вось дзесьці так. То есть мы адсидзелі амаль 5 месяцаў до суда, а пасля, да. А просто былі выбары ў сакавіку, і мы чулі гэту плошчу, таму што тады мы яшчэ былі на СІЗА КГБ, і все гэта было чутна, як людзі хадзілі па акцыі, ну, па вуліцах таксама. І, ну, гэта такое было дзіўнае адчуванне, калі ты прям адчуваеш, што там людзі пратэстуюць, а ты вось тут, і, магчыма, яны будзе пабеда. Так, гэта такое вельмі... Ну, круто было. Ну, карацей, вы адседзелі 5 месяцаў, вас асудзілі на паўгады, і вам засталося сядзець недзе 3 тыдні, і вы так хуценька і выйшлі. Да, я до калоніі не даехала, то есть у гэтым сэнсе, што я не была ніколі на калоніі, то есть я так і дасидела на на Валадаркі, просто там перевели уже ў другую камеру, і на гэтым, так, мы выйшлі з Валадаркі. І што там было далей? А далей там было так яшчэ не далей, пакуль я сидела, да мяне нейкім разам прыйшоў следак з КДБ, і он меня запытвае: ну вы ж калі выйдзеце, вы ж уедзеце? А я ему кажу, чему? Он такой, ну, не ведаю, ну, вы ж как бы, ну, вось это самое. Я кажу, ну, не, коли вы меня не будете преследовать, то я не поеду. Он каже, я не буду. Я кажу, ну, я не поеду. Вось. Ну, акрамя таго, пакуль я сидела, мой хлопец зрабіў мне прапанову, і таму яшчэ одна добрая нагода была. Потому что он сказал, ну, калі ж уже там дадут больше, то придется ж как бы ожениться, каб тебе побачить, и там как бы типа я готовы, сказал он. Вот. Ну, я вышла, и мы, да, женились в вельмі хуткім часе. А может, вот не села бы и не женились. А пасля, што адбылося, пакуль я сидела, мою маму вельмі падтрымлівал камітэт «Салідарнасць», как бы яны да яе прыязджалі, тады Інна Кулей яго ўзначальвала, і там працавала яшчэ некалькі такіх жанчын такога ж, ну, скажем, такого сярэдняга ўзроста, і вось было как-то не вельмі камфартова. Моя мама казала, што вельмі падтрымлівалі, і калі я вызвалілася, яны да мяне папрасілись прыехаць даведацца, як я. Яны прыехалі, что мы поразмаўлялі, і нас пытала, якія у меня планы. Ну, я сказала, не ведаю пакуль, что-то там как-то одно, второе, третье, и штосьці мы дошли, что... Карацей, она сказала, может, ты прыйдзеш і там дапаможаш нам з адной рэчью, как-то мы там дошли, что, магчыма, я могла бы ім дапамагчы з адной рэчью ў камітэце. Я сказала, ну, добра, я прыйду, пагляджу, что вы там с этим робіце, і, можа, там дапамагу. І так вось сталось. Ну, я прыйшла спачатку, там я пачала з сайтам ім дапамагаць, але калі прыходзілі людзі, вось пасля плошчы,
Камітэт был створаны как бы на плошчы, можна так сказаць, і было ўжо вот пытанне стварэння праграмы Каліноўскага, таму што студэнтаў адлічалі, і была розная дапамога, то есть зразумела, немагчыма параўнаць з 20-м годам, але гэта такая была першая, ну, на той момант вялікая хваля рэпрэсій, былі збіты, былі тыя, хто патрабаваў медычнай дапамогі, і таксама там былі некаторыя арыштаваны, і я как-то так, хтосьці прыходзіў, я крыху з імі размаўляла, я зразумела, што я, как ніхто, з маім досведам у нужным месцы, таму што людзі прыходзілі ў розным эмацыйным стане, і некаторыя казалі, ну вы не разумееце. І тады я казала, чакайце, я разумею. І как-то размова ішла нашмат больш спакойна, яны давяралі мне, мы шмат працавалі са сваякамі таксама, і некаторыя мамы былі вельмі такія ўзрушаныя, але ну, я как бы вельмі добра магла іх супакоіць. Ну, вот так з сайта я пачала просто працаваць больш менавіта з сем'ямі палізняволеных, палітрэпрэсаваных, рабіць такі агульны праваабарончы маніторынг і розныя другія рэчы. Так, вось з 2006-2007 года, напэўна, канчаткова. Ну, не ведаю, там да 11-го года я была ў камітэце салідарнасці і працавала з палітычнымі рэпрэсіямі, сваякамі палітычных рэпрэсаваных. У некаторы момант, ну, и персонально я крыху... Мне хотелось каких-то побед, мне хотелось... То есть вот палітычныя правы, на жаль, ситуация лепш не становилась. Был 10-й год, который мне даўся вельмі цяжка. Было шмат арыштаў ізноў, шмат маіх сябраў было арыштавана. І я как раз как-то разумела, што я не ведаю, чым ім дапамагчы. То есть асабіста і как бы прафесійна. Асабіста это адно, а прафесійна не ведаю. Карацей, ну, можа, яшчэ нейкія такія асабістыя, я была цяжарна. І адзін мой калега, Сергей Драздоўскі, ён працаваў тады ў Беларускае общество інвалідаў. Вось, ён хацеў стварыць арганізацыю, якая бы займалася менавіта правамі людзей з інваліднасцю. Мы з ім уже сустракаліся да гэтага некалькі раз. И он как-то так зашла размова, что он, ну, как бы он все готов был робить сам, але, ну так, ён колясачник, и там было пытанне больше такое прагматычнае, что неабходны адзін чалавек, які, ну, на стадыі рэгістрацыі, пасля будзе больш там нават по кабінетах хадзіць, пакуль гэтая рэгістрацыя ідзе. І я сказала, я з задавальненнем тебе дапамагу зрабіць гэтыя першыя крокі, і как-то так я вот зрабіла гэтыя першыя крокі, і пасля мы з Сергеем пачалі планаваць, а што мы можам яшчэ зрабіць, а чым я магу яшчэ дапамагчы. І было вельмі шмат такога пазітыўнага. Я разумела, што так, мы размаўляем пра правы чалавека, не пра сацыяльную дапамогу людзям з інваліднасцю, пра правы чалавека, але ўсё ж такі дзяржава ставілася да гэтай тэмы мякчэй, і я ўбачыла, што да, ёсць как бы рэальныя шансы нейкіх пазітыўных зменаў у гэтай. Ну і вось я крыху, я кажу, эмацыянальна стамілася тады ад палітычнага, і я сышла і стала дырэктарам офіса правам людзей з інваліднасцю. Ну вось тут как бы да, мы лічым, што менавіта, напрыклад, дзякуючы офісу, але ну так у значнай часткі, напрыклад, Беларусь далучылася да канвенцыі о правах людзей з інваліднасцю. Я думаю, што мы зрабілі вялікі ўклад. Таксама мы адчынілі грамадскую прыёмную, которой карысталася вельмі шмат людзей з інваліднасцю. Я таксама шмат зрабіла для таго, каб прыёмная працавала, таму што гэта вот была, у нас была прыёмная ў салідарнасці. Я адчыняю прыёмныя ва ўсіх арганізацыях, у якія я прыхажу, таму што так. І ну вось офіс был шмат такого і права, ну как бы класічна праваабарончага, але ў той момант былі нейкія такія дасягненні, была і супраца з дзяржавай і розныя рэчы. Вось. Ну, а пасля быў наступны крок і Human Constanta. А яшчэ вы кансультантка бюро АБСЕ па дэмакратычных інстытутах і правах чалавека, скарочана БДИПЧ АБСЕ. Гэта што значыць дакладна?
Зараз я паспрабую зразумець, як адказаць на гэта. Но вы спецыялістка ў выбарах, назіранне за выбарамі, дакладна. Пасля таго, як партнерства как бы нас арыштавалі, мы пасля таго, як вызваліліся, на самой справе вырашылі не аднаўляць партнерства. Я не бачыла перспектыў назірання ў Беларусі, але вось в ОБСЕ ёсць бюро па дэмакратычным інстытутам правам чалавека, якая займаецца рознай працай, звязанай з правамі чалавека, то есть там ёсць аддзел дэмакратызацыі, там ёсць свабода асацыяцыі, свабода перамяшчэння, а также ёсць дэпартамент па назіранню за выбарамі, і гэты дэпартамент арганізуе назіранне за выбарамі міжнароднымі місіямі ва ўсіх краінах ОБСЕ. Вось. І заўсёды гэты дэпартамент супрацоўнічае з мясцовымі назіральнікамі, таму што мясцовыя назіральнікі как бы гэта першая падтрымка для міжнародных назіральнікаў. І мы былі знаёмыя з ОБСЕ, яны вельмі клапаціліся, таксама зрабілі розныя стэйтменты, калі нас пасадзілі, і калі я вызвалілася, то есть яны за мной таксама звязваліся, даведваліся, як мае справы, і праз даволі кароткі час яны прапанавалі мне паехаць у першую маю міжнародную місію, вось, якая адбылася ў 2007 годзе ва Францыі. І пасля гэтага я стала перыядычна працаваць вось ОБСЕ як міжнародны назіральнік, спачатку там як доўгатэрміновы назіральнік, але праз, не ведаю, там некалькі місій я стала правовым аналітыкам, таму што па адукацыі я как бы юрыст. І гэта я раблю да амаль 18 год, вось так і працягваю, то есть я дапамагаю, пасля ўжо как бы розныя былі часы ў Беларусі, перыядычна я магла дапамагаць рознымі момантамі ў назіранні нацыянальным, але ўсё так же лічу, што гэта даволі цяжка, але веру ў выбары, веру ў гэты працэс і веру ў назіранне. І таму как бы ніколі не адмаўлялася гэтай магчымасці і працягвала. Таму да, я была ў шмат якіх краінах, назірала, таксама кансультавала мясцовых назіральнікаў, у некаторых краінах вучыла іх, як назіраць. І вось. А якое у вас было самае незвычайнае назіранне, у якой краіне? Моя любимая гісторыя, напэўна, гэта Монако. Я заўсёды как бы люблю на самой справе ездзіць в больш, скажем, такія класічныя дэмакратычныя краіны, таму што я лічу, што гэта менавіта прыклад таго, што няма двайных стандартаў, што мы ацэньваем выбары адной метадалогіі, калі мы робім, вось бачым парушэння ва Узбекістане, і пасля асабліва там юрыдычныя парушэння, напрыклад, абмежаванне права на галасаванне, напрыклад, там людзей з інваліднасцю, і калі гэта права парушана ва Узбекістане і в Монако, то я буду рабіць аднолькавую рэкамендацыю. Гэта заўсёды добра, калі я, напрыклад, прыязджаю такія менш дэмакратычныя краіны і кажу, слухайце, как бы гэта не двойные стандарты, вы можете паглядзець. Я была во Францыі, я была в Іспаніі, я была в Монако, і калі я там бачу такую же праблему, я раблю такую же выснову. І, Монако гэта был вельмі цікавы, зразумела, досвед, гэта канстытуцыйная монархія, але там ёсць парламент, але акрамя таго, што гэта монархія з парламентам, гэта яшчэ вельмі маленькая краіна, у якой 13 тысяч грамадзян і каля 11 тысяч, нет, можа, нават менш выбаршчыкаў. І выбары праходзяць на адном выбарчым участку. То есть гэта такі вялікі, як не стадыон, але так можна сказаць, как стадыон, только зачынены такой. Вось, але гэта даволі цікавы працэс. У іх ёсць там некаторыя праблемы, зразумела, але вось пра празрыстасць і класічнасць працэдуры яны ўсё роўна ўразілі, то есть как бы само галасаванне, а пасля у іх такая традыцыйная, у іх няма, напрыклад, назіральнікаў, і гэта няма ў законе, і гэта там адна з рэкамендацый, якую заўсёды, как бы там не так шмат было назіральніцкіх місій, але мы рабілі гэтую рэкамендацыю, таму што как бы гэта адзін з стандартаў, што павінна быць права назіраць, і яно павінна быць у законе. Вось, але нягледзячы на тое, што гэтага права няма, вот, напрыклад, калі пачынаецца падлік галасоў, туды можа прыйсці любы грамадзян, то есть любы чалавек у гэты зал,
там такія трибуны, і гэта такая традыцыя. Шмат людзей прыходзяць і просто глядзяць, як ідзе падлік галасоў, і там такі вялікі экран, і на ім, ну, то есть там падлік адбываецца там, как бы, не гледзячы на тое, што гэта как бы адзін участак, там некалькі груп лічаць, і вось калі адна група сканчае, гэтыя вынікі сразу на экране, все бачуць, все, ну, как бы гэта настолькі празрыста, настолькі уражвае, вось гэта менавіта, не гледзячы, ну, то есть культура і інтэнцыя да празрыстасці яна была. Ну, карацей, было вельмі круто, цікава, розныя там моманты. Вось, таму, напэўна, гэта адна з такіх маіх дзіўных, цікавых, назіральніцкіх гісторый. Што б вы яшчэ хацелі дадаць да нашай размовы? Ну, яшчэ я, чым я на самой справе ганаруся. Я являюсь аднім са стваральнікаў ініцыятывы праваабаронцы супраць катаванняў, і гэта таксама пачалося, для мяне гэта, я так скажу, любы свой досвед я спрабую выкарыстаць у тым ліку ў праваабарончых цэлях. Пасля турмы да мяне звярнулася некалькі раз розныя арганізацыі, папрасілі правесці трэнінгі па умовах утрымання, то есть таму, што так, калі я яшчэ сидзела, я не шмат ведала пра гэта, пасля я на самой справе стала больш пра гэта ведаць, але таксама з персанальным досведам. І я праводзіла, напрыклад, трэнінгі для расійскіх супрацоўнікаў турм, да беларускіх я так ніколі не дашла, но, напрыклад, калі я езжу в місіі, я заўсёды, таму што звычайна выбарчыя участкі ёсць таксама ў турмах, я заўсёды хожу ў турмы і гляджу, як у розных краінах там гэта адбываецца, якія цалкам умовы. І гэта умовы ўтрымання, пытанне катаванняў, яно как-то вот стало для мяне вельмі... Я не лічу, што меня катавалі, але я ведаю, што шмат людзей в вельмі ўразлівым становішчы, калі яны там, і шмат момантаў трэба ўлічваць, і вось я рада, што как бы у меня быў такі досвед, што я магу яго таксама выкарыстоўваць для лепшага, і в 2010 годзе мы стварылі разам з другімі ініцыятывамі і проста людзьмі вот такую ініцыятыву. Тады мы зрабілі адзін з першых справаздач у камітэт супраць катаванняў, і яшчэ некалькі год я была асноўным рэдактарам гэтай справаздачы, мы рабілі некаторы маніторинги, то есть это была такая больш міжарганізацыйная праца, і как бы гэта не з'яўляецца асноўным маім накірункам, але кожны раз, калі я адчуваю, што я магу нейкім чынам так, паўдзельнічаць зараз больш, можа, у арганізацыйным плане. У 2010-м таксама Human Constanta стала аднім з заснавальнікаў міжнароднага камітэта па расследаванню катаванняў у Беларусі, таму што у тым ліку, таму што мы не маглі прайсці міма гэтага, у тым ліку, што, ну, ось так, я вельмі падтрымлівала гэты працэс. Сёння мы как бы больш, ну, амаль как бы падтрымліваем цалкам дзейнасць, але так не... Кожны дзень не удзельнічаем, но вось я, это как бы адно з самых цяжкіх і страшных праў для мяне, таму што, ну да, не ведаю, ну, гэта абсалютнае права. Так, я не магу гэтым правам займацца кожны дзень, таму што так, гэта вельмі цяжка ў той лік. Але как бы я шчыра кажу, што я так, можа, крыху такой уже стары прагматычны праваабаронца, калі я лічу, как бы я адчуваю свае сілы на некаторыя рэчы, калі я адчуваю гэтай сілы, так, я не магу займацца пыткамі, катаваннем кожны дзень, але калі я бачу магчымасць і неабходнасць, я заўсёды выключаюся, таму што я лічу, што гэта адно з такіх крытычных праў і адзін з самых неабароненых катэгорый людзей, які падвяргаюцца катаванням. Ну, просто да, што на сённяшні дзень так, як што адбывалася ў Беларусі ў 20-м і што адбываецца па сённяшні дзень, ну так, ніколі дрэнна не было з гэтым правам у Беларусі. І таму, вось, ну, как бы да, это такі вялікі сум праваабаронцаў у тым ліку, што не так шмат мы можам зрабіць для людзей, якія там сёння падвяргаюцца катаванням. Ну, нет, мы можем что-нибудь... Нет, зразумела, што, ну, просто гэта, напэўна, такі
прызыв у тым ліку, што людзі, якія вызваляюцца, яны вызваляюцца в вельмі розным стане. І калі вы можаце падтрымаць людзей, якія вызваляюцца сёння з турмы з Беларусі, рабіць гэта розным путём, таму што людзі праходзілі праз страшныя рэчы. То есть, калі трэба абдыміць іх гэтага чалавека, калі можаце задонатьце. Так, людзі не заўсёды могуць выказаць тое, што ім патрабуецца, ці псіхалагічнае, ці маральнае, але людзі пакутавалі і падтрымлівайце гэтых людзей. Вось на гэтай ноце дакладна больш такой пазітыўнай, таму што падтрымка гэта заўсёды пра нешта такое агульначалавечае, і это вызывае пачуцці такія вельмі мяккія. То на гэтай ноце мы і скончым нашу размову. Дзякую вам вялікія, Ніра, за вашу гісторыю. Калі ласка, заўсёды прыемна паразмаўляць. А на гэтым мы сканчаем наш выпуск падкаста, прысвечаны Эніры Браніцкай. Спадзяюся, ён вам спадабаўся. Паслухайце іншыя выпускі нашага новага сезона «Жанчыны ў праваабароне». А на гэтым усё. Пакуль.